у старажытным Чачерску сёння свята. Пасля летняга перапынку ў школы вяртаюцца навучэнцы. Для некага гэта год выпускны, для некага толькі пачатак школьнага жыцця. У сярэдняй школе номер 1 з першакласнікаў сфарміравалі 3 класы, 72 хлопчыкі і дзяўчынкі. Падчас урачыстай лінейкі менавіта ім першае віншаванне і пажаданні. Дарагія ребята, уважаемыя первакласнікі, я желаю, чтобы ваш путь был легким, чтобы все, что вам преподавали и будут преподавать ваши учителя, вы познавали с удовольствием, чтобы вы обязательно получали только хорошие отметки. Родителям хочу пожелать, чтобы ваши детишки вас только радовали хорошими достижениями. Преподавателей хотел бы попросить, чтобы вы приложили максимум усилий для того, чтобы наши дети были лучшими в Гомельской области. Першы школьны званок і першыя заняткі ў класах. У мінулым навучальным годзе вучні Гомельшчыны ўпершыню паказалі на цэнтралізаваным тэсціраванні лепшыя вынікі сярод абласцей Беларусі, што ў сваю чаргу сведчыць аб дастаткова высокім узроўні ведаў, якія можна атрымаць у навучальных установах рэгіёна. Прычым тычыцца гэта не толькі школ і гімназій абласнога цэнтра і буйных гарадоў. У тым жа Чачэцкім раёне каля 60% настаўнікаў маюць першую і вышэйшую кваліфікацыйную катэгорыі. Побач з педагогамі са стажам працуюць недаўнія выпускнікі ВНУ. І это приносит плен. Уровень педагогов Чачерского района достаточно высокий, потому что мы в этом году заняли первое место по результатам централизованного тестирования в Гомельской области. Мы за собой оставили и районы города Гомеля, и все крупные районы. То есть мы первые. У Чачерском районе 14 средних научных установ, але первую школу можно выделить особливо. И она одинная, где есть уластный физкультурно-оздоровленчий комплекс с одразу двумя бассейнами для маленьких детей и больше старейших наученцев. Увогуле басейны былі пабудаваныя тут яшчэ на пачатку 90-х гадоў, але з часам з'явіліся пэўныя праблемы па іх эксплуатацыі. Сёння комплекс зноў адчыніў дзверы. Афіцыйна праведзеныя тут работы называюцца рэканструкцыяй, але па сутнасці пабудаваны новы сучасны спартыўны цэнтр. Прычым праводзіцца ў ім будуць не толькі планавыя заняткі па фізічнай культуры. Самая галоўная задача гэтага спартыўнага цэнтра – навучыць дзяцей плаваць. Урэшце размова ідзе аб іх бяспецы і здароўі. Пры гэтым разам з мясцовымі школьнікамі тут будуць займацца яшчэ і навучэнцы з іншых устаноў, у тым ліку з сельскай мясцовасці. Апрача таго, ўжо зараз агучана ідэя прывозіць сюды дзяцей яшчэ і суседняга Кармянскага раёна. Сярод іншых планаў выкарыстанне басейна для сямейнага адпачынку, асабліва ў вячэрні час і ў выхадныя дні. Існуючая база павінна быць задзейнічана максімальна поўна. Дарэчы, у дзень ведаў гомельскі аблвыканкам падарыў першай чачэрскай сярэдняй школе яшчэ і спартыўны інвентар. Алексей Цюроў, Валерый Гапанько, Телерадиокомпания «Гомель» с Чачерска.